Ці ўратуе беларускую эканоміку ад спаду рэфінансавання расійскіх крэдытаў. У еўразвязе абмеркавалі эфектыўнасць санкцыяў супраць Беларусі і Расіі і што вядома ў справе знікнення Анжэлікі Мельнікавай. Гэта ды іншае проста цяпер у выданні «Аб'ектыву». З вамі Юлія Лабанова, вітаю і запрашаю. Эйфарыя ад эканамічнага росту, які назіраўся ў беларускай эканоміцы яшчэ летась, паступова сыходзіць на нуль. Некаторыя з галінаў прамысловасці яшчэ паказваюць, хай і ўсё больш павольны, але рост. Аднак трывожныя званочкі фіксуе ўжо нават афіцыйная статыстыка. Тэму працягне Валерый Руселік. Калі пачытаць апошнія навіны з айчынных прадпрыемстваў, то надта ж складана пазбавіцца ўражання, што вось ён, скон беларускай эканомікі, які ўжо каторы год прадракаюць эканамісты. Гомельскі завод «Ліця» і «Нармаляў» бярэ ў банку крэдыт, каб выплаціць заробкі. На Гомсельмашы дэфіцыт кадраў, заробкі падаюць і кваліфікаваныя кадры масава звальняюцца. Акумулятарны завод у Берасці плануе сысці ў прастой і звольніць частку працаўнікоў. На БМЗ затрымліваюць заробкі. Кампанія «Берасцейскае піва» рыхтуецца да банкрутства. Продаж беларускіх мазаў у Расею па выніках кварталу скараціўся на 37%. Праблемы фіксуе і афіцыйная статыстыка. Да прыкладу, у прамысловасці падаюць і заробкі, і рентабельнасць, и экспорт. Берем показатели чистой прибыли. На начало этого года по сравнению с началом 2024 года прибыль составила 56,8%. Да, то есть значительное, почти на 50%, да, вот это вот сокращение. Бадай адзінае, што стабільна расце, гэта аб'ёмы нерэалізаванай прадукцыі на складах. Эканамістка Настасья Лузгіна тлумачыць, беларускім прадпрыемствам, завязаным найперш на расійскім рынку, усё цяжэй прадаваць свой тавар усходнім суседзям, экономика якіх таксама запавольваецца. Повышение тарифов Соединенными Штатами Америки, оно также скажется не напрямую, но на российском рынке. В плане чего? То есть в этом случае может создаться ситуация, что увеличится импорт в Россию, например, из того же Китая. И это создаст еще куда-то замедляющемуся рынку в России, еще дополнительный наплыв со стороны импортеров из Китая. Зрэшты, прынамсі сёння пасыпаць галаву попелам не варта, падкрэслівае Лузгіна. Статыстыка пакуль што не катастрафічная. Для эканамічнага росту ж патрэбны прыток новых кадраў і тэхналогіяў, больш эфектыўнае кіраванне кампаніямі. Тым часам улады краіны таксама настроеныя пазітыўна, але развязанне праблемаў бачаць іншыя, больш звыклыя для сябе. У асобных пагадненнях дамовіліся пра рэфінансаванне крэдытаў ураду Расіі, якія прадстаўлялі Міністэрству фінансаў раней. Гэта будзе здзяйсняць падтрыманне нашай фінансавай сістэме, плацежнаму балансу. Пра адтэрмінаванне ў частцы ўзятых раней пазык дамовіўся прэм'ер-міністр Беларусі Александр Турчин у часе перамоваў у Маскве напярэдадні. Это, безусловно, такой для белорусских властей приятный бонус со стороны россиян в плане того, что, да, возможность отсрочить вот эти платежи. Но надо понимать, что все равно следующим нам и следующим поколениям все равно эти деньги придется возвращать. І вось тут аптымізм дакладна канчаецца. Развязаць наяўныя праблемы ў айчыннай эканоміцы, папросту перакладаючы іх на як-небудзь потым, немагчыма. Рана ці позна заўсё давядзецца плаціць напоўніцу. Валерый Руселік, Белсат. Александр Лукашенко правёў рэвізію суддзяў. Некаторых прасунуў па службовай лесвіцы, пры гэтым у адстаўку адправіў 16 чалавек. Сярод іх 8 працаўнікоў судоў, якія бралі ўдзел у палітычных рэпрэсіях супраць беларусаў. Рэкардсменка ў палітычных выраках сярод звольненых суддзяў Зінаіда Балаболава з Новаполацку. Яна прызначыла ў палітычных справах штрафаў мінімум на 202 тысячы рублёў, а адміністратыўных арыштаў больш як на 1000 сотняў. Сярод ейных ахвяраў прафсаюзная актывістка Вольга Брыцікава.
Каталіцкі святар Генрык Акалатовіч, які цяпер у зняволенні, перадаў вернікам інфармацыю. Яго абвінавацілі ў шпіянажы на карысць Польшчы і Ватыкану. Паводле святара, у ягонай справе, цытата, няма ні слова праўды, ні аднаго факту, які выкрывае яго ў шпіянажы. А ўсё абвінавачанне будуецца на хлусні, пагрозах і шантажы. Канец цытаты. Ксяндза Генрыха Акалатовіча засудзілі на 11 гадоў калоніі за здраду дзяржаве. Сёння рэпрэсаванаму святару спаўняецца 65 гадоў. І перанесемся ў Брусэль. У сталіцы еўрапейскай дыпламатыі адбыўся 5-ы форум па санкцыях і барацьбе з іх абыходам. Абмеркавалі эфектыўнасць абмежаванняў супраць Беларусі і Расіі. У той жа час журналісты бюро даведаліся, што Ганна Лукашенка, нявестка беларускага дыктатара, не трапіла ў чорны ліст праз намаганні Славатчыны. Юлія Цяльпук падрабязней. Санкцыі захаду гэта не толькі пра ЗША і еўразвяз, але яшчэ 11 краінаў, што абралі эканамічны ціск на рэжымы Лукашэнкі і Пуціна. Прадстаўнікі гэтых краінаў склікалі ўжо 5-ты форум, прысвечаны дзеянню санкцыяў і барацьбе з іх абыходам. Пытанне адмаўляцца ад гэтай палітыкі не стаіць. Санкцыі былі ўведзеныя па розных прычынах. Рэпрэсіі не былі галоўнай прычынай. Гэта было больш пра вайну і з ёй звязаныя рэчы. Праз санкцыйны механізм еўразвяз дамагаецца вынікаў на месцах. Мы бачым, што яны аказваюць ціск на беларускую эканоміку. Таму зусім нядаўна мы зноў дамовіліся аб новых санкцыях. Мяркую, гэта шлях наперад. Апошняе абмежаванне ЕС датаванае 27 сакавіка. Да чорнага спісу дадалі 25 фізічных і 7 юрыдычных асобаў. І за правы чалавека, прыклад таму цэнтр выбаркам, і за саўдзел у вайне супраць Украіны. Прыклад інтэграл. Удзел у санкцыйным форуме бярэ і Славатчына. Журналісты бюро даведаліся, што гэтая краіна ў 24-м годзе заблакавала прапанову Літвы увесці санкцыі супраць нявесткі беларускага узурпатара Ганны Лукашэнкі, заглыбленай у сямейны бізнес. Такую інфармацыю атрымаў бюро ад 3 крыніц у палітычным, праваабарончым і дыпламатычным колах розных краін Еўрасаюза. Дык што не так са Словакіяй? Цяперашні прэм'ер-міністр Словакіі Роберт Фіца выступае за нармалізацыю адносінаў з Беларусю і Расіяй. Раней у асобных выпадках здаралася, што Кіпр і Чэхія блакавалі ўвядзенне санкцыяў, звязаных з парушэннем правоў чалавека ў Беларусі. Але былі і застаюцца салідарныя з краінамі-партнёрамі што да абмежаванняў, уведзеных за ваенныя дзеянні ці саўдзел у агрэсіі супраць Украіны. Пакуль рэпрэсіі і вайна працягваюцца, Еўропа не плануе мяняць сваю стратэгію. Еўропа спрабуе разабрацца ў тым, што цяпер адбываецца. Для яе вельмі важна быць за сталом перамоваў, бо сітуацыя датычыць еўрапейскай бяспекі. Беларусь таксама частка гэтай тэмы, калі мы гаворым пра будучыню ва ўстойлівым свеце. Прагрэсу няма, калі казаць пра стан правоў чалавека ў Беларусі. Генеральная дакладчыца ПАРЕ ў справе палітвязняў у Еўропе Азаде Роджган напісала ў сваёй справаздачы. Улады Беларусі здзяйсняюць шырокамаштабнае парушэнне правоў чалавека ў дачыненні насельніцтва краіны, некаторыя з якіх прыраўноўваюцца да злачынстваў супраць чалавечнасці. Турэмнае зняволенне, пераслед з палітычных матываў у межах жорсткіх намаганняў здушыць любое іншадумства ўладзе Лукашэнкі. Мінск і Масква ўсцяж выкарыстоўваюць супраць праціўнікаў рэжыму крымінальнае права, антыэкстрэмісцкія і контртэрарыстычныя меры. Дыктатары вучацца адно ў аднаго, але нават сам Лукашенка прызнае, што Путін старэйшы брат. Я думаю, што Пуцін сапраўды мае вялікі ўплыў, але Беларусь – краіна з насельніцтвам звыш 9 мільёнаў чалавек. У гэтых людзей, магчыма, няма свабоды выказваць свае думкі і паступаць так, як нам бы хацелася, але яны ўсё яшчэ маюць уплыў на будучыню сваёй краіны. Санкцыйны ціск захаду адчувальны і для шараговых беларусаў. Ініцыятары санкцыяў вераць, аднак, што шматмільярдныя страты рэжымаў некалі змусяць іх пайсці на палітычныя саступкі. Юлія Цяльпук, Белсат. Брытанская паліцыя не расследуе знікнення Анжэлікі Мельнікавай, а бацькі спікеркі каардынацыйнай рады не ведаюць, дзе яна. Тым часам сузаснавальнік Байхэлп і Байсол Алексей Лявончык абвесціў збор на аплату інфармацыі пра месцазнаходжанне кабеты. Пракаментавала знікненне Мельнікавай і Святлана Ціханаўская. «Я ўдзячная ўсім, хто прыкладае намаганні ў пошуку Анжэлікі», сказала абраная прэзідэнтка. Працяг у Ірыны Дарафійчук.
Паводле BBC, брытанская паліцыя не расследуе знікненне спікеркі беларускай каардынацыйнай рады Анжалікі Мельнікавай, якая магла пакінуць Польшчу ў кірунку Вялікай Брытаніі. Пры гэтым Алексей Лявончык, які на мінулым тыдні склаў заявы пра знікненне ў лонданскую паліцыю і ў Нацыянальнае агенцтва расследавання злачынстваў, адказаў на свае запыты яшчэ не атрымаў. Я не разлічваў, што на гэта будзе асабліва хуткая рэакцыя, таму што, па-першае, я не з'яўляюся сваяком, і калі я власна кажучы, звяртаўся, я пазіцыянаваў гэта як справу грамадскага інтарэсу. Але, канешне, адказу я пакуль што не атрымаў, але і знову-такі не чакаў хуткай рэакцыі на гэта. Я спадзяваўся, што гэта будзе нейкім такім фактарам прэсінга. На гэтым тыдні праваабаронца збіраецца скласці чарговыя заявы, між іншага, ў памежныя службы і ў аэрапорты. Тым часам свае расследаванні ладзяць журналісты. Паводле радыё «Свабода», калегі Анжалікі Мельнікавай сцвярджаюць, што спікерка апошнім часам збірала асабістыя звесткі для складання кантрактаў аб супрацы з каардынацыйнаю радаю. На сегодняшний день мы ведаем, что отдел по борьбе с терроризмом и забойствами комендатуры столичной полиции в Варшаве займаецца расследаваннем справы. На жаль, праваахоўчыя органы пазбегаюць пашыраць наши веды аб тых дзеяннях, пошукавых мерапрыемствах, якія яны ажыццяўляюць на гэты момант. Дэлегацыя дэмакратычных сілаў падчас сесіі парламенцкай асамблеі Рады Еўропы ўзняла між іншага і пытанне знікнення Анжалікі Мельнікавай, адной з дзелегатак міжнароднага форуму. Мы звяртаемся да нашых партнёраў, выкарыстоўваючы іх магчымасці, у тым ліку лобінг, дзеля таго, каб не спыняцца, у тым, каб ажыццяўляць далей пошукавыя мерапрыемствы, бо для нас з'яўляецца вельмі важным усталяванне месца знаходжання Анжалікі Мельнікавай і атрымання фактычнай інфармацыі, што адбылося ці адбываецца з ёй. Напярэдадні былы муж Мельнікавай, які цяпер у Беларусі, пацвердзіў, што дзве іх дочкі разам з ім. Ні ён, ні бацькі спікеркі не ведаюць, дзе яна. А паводле Еўрарадыё, з пачатку сакавіка ніхто не з'яўляўся і ў доме, дзе Мельнікава жыла ў Варшаве. Алексей Лявончык у соцсетках абвесціў збор сродкаў, каб заплаціць за інфармацыю. За любую інфармацыю, якая правяраецца і падмацаваная нейкімі доказамі, напрыклад, не знаю, відэа, фота, сведчанні двух, як мінімум, чалавек ці штосьці такое, што яна знаходзіцца ў Беларусі, альбо што яна знаходзіцца там-то і там-то, альбо знову-такі нас цікавіць, мяне цікавіць у гэтым эксперыменце менавіта фінальны вынік, а фінальны вынік даведацца, дзе яна зараз. Арганізатар збору спадзяецца, што гэта дапаможа ўтрымліваць інтарэс замежных медыяў да тэмы знікнення Анжалікі Мельнікавай. Суму, якую збяруць да канца тыдня, падвоіць прыватны донар з Брытаніі, кажа Алексей Лявончык. Канчатковую лічбу абвесцяць у панядзелак. Ірына Дарафейчук, Белсат. Памежная ахова Польшчы, а таксама нацыянальная падатковая адміністрацыя пракаментавалі Белсату навіну пра затрыманне беларускімі памежнікамі аўта з выбухоўкаю, што нібыта прыбыло з польскага боку. Мы не каментуем матэрыялаў, апублікаваных службамі Беларусі, разглядаючы іх як элементы дэзінфармацыі. Нацыянальная падатковая адміністрацыя КАС не пацвярджае інцыдэнту з вывазам 580 кілаграмаў выбуховых рэчываў з тэрыторыі Польшчы на тэрыторыю Беларусі ў пасажырскім руху на выязным кірунку. Заява беларускай мытнай службы частка прапагандысцкай дзейнасці рэжыму. КАС робіць усе неабходныя захады для гарантавання бяспекі і эфектыўнага кантролю на мяжы. Напярэдадні беларуская мытня справаздачылася, што затрымала на мяжы найбуйнейшую гісторыю краіны партыю выбухоўкі. Нібыта «Мерседес» на малдаўскіх нумарах прыехаў у Беларусь з боку Польшчы 2 красавіка. Агульная колькасць выбуховага рэчыва ў ім склала больш за паўтонны. Прапагандысты хваліліся ўдалую працу беларускіх мытнікаў, а таксама тым, што падзякаваў Лукашэнку за выяўленне небяспечнага грузу Пуцін. Маўляў, выбухоўку хацелі даставіць у Расею. Літва можа цалкам закрыць мяжу з Беларусю. Адпаведныя захады прапанавалі ў шэраг змяненняў да новай міграцыйнай палітыкі краіны. Гэтак у Літве рыхтуюцца да новых, у тым ліку узброеных атак нелегальных мігрантаў. Іншыя замежныя навіны ў нашым аглядзе.
Ва ўкраіне хаваюць ахвяраў ракетнага ўдара расейцаў па Крывым Розе, які акупанты здзейснілі 4 красавіка. Сёння развіталіся ў тым ліку з 3гадовым Тимофеем, які падчас атакі вяртаўся з бабуляю з дзіцячай пляцоўкі. Кадры са спробамі рэанімаваць хлопчыка абляцелі свет. Усяго тады загінулі 20 асобаў, 9 з іх дзеці. З нагоды трагедыі ў Крывым Розе Украіна ініцыявала экстраннае пасяджэнне Рады бяспекі ААН і спецыяльнае пасяджэнне Рады АБСЕ. Мэта – прыцягнуць увагу свету да расійскіх злачынстваў. Расійская ж прапаганда працягвае казаць, што ўдар наносілі па рэстаране, у якім былі украінскія вайскоўцы і замежныя инструкторы. Сейчас нам рассказывают, что уничтожено 85, вот как раз в Кривом Роге, украинских военнослужащих и натовских офицеров, каких-то иностранных офицеров. Ну, видимо, это те 9 детей, которые были убиты. На самом деле это не дети, а натовские офицеры. Між тым, паводле дакладу Амерыканскага інстытуту вывучэння вайны, тэмпы наступу расійскіх войскаў ва ўкраіне зніжаюцца ўжо 4-й месяц. Прычына – паспяховыя контратакі Украіны, асабліва на ўсходзе, а таксама вялікія страты, правальнае забеспячэнне і, як вынік, слабы маральны дух расійскіх акупантаў. ЗША выводзяць вайсковую тэхніку і асабісты склад з ключавога хабу дапамогі Украіны польскай Ясенкі. Тэхніку перамесцяць у іншыя месцы дыслакацыі ў Польшчы. Паводле камандавання сухаземных войскаў ЗША гэта частка стратэгіі ў справе аптымізацыі вайсковых аперацыяў, павышэння ўзроўню падтрымання саюзнікаў і партнёраў, рашэнне ўзгодненае з Польшчаю ды іншымі саюзнікамі з НАТО. Наданне вайсковай дапамогі Украіне праз Ясенку будзе працягнутае. Еўразвяз збіраецца ўвесці 25% мыты на амерыканскія тавары, у тым ліку сою, кукурузу, тэкстыль, тытунь, журавіны ды іншыя, агульным коштам 22 мільярды еўраў за год. Еўрапейскія мыты могуць пачаць дзеяць ужо з 16 траўня. Пакуль жа Еўракамісія заяўляе, што гатовая да некаторых саступак, напрыклад, абнуліць мыты на амерыканскія аўты і прамысловасць. Тарыфы Трампа ўжо абвалілі сусветныя фондавыя рынкі. Найбольш пацярпелі азіяцкія биржы. Тыдзень пачаўся з самага вялікага падзення з часу крызісу 2008 года. Трамп ввел совершенно безумные пошлины. Они вызваны во многом недопониманием того, как работает мировая экономика и какова в ней, в принципе, роль Соединенных Штатов Америки. Доллары перестают играть роль глобальной резервной валюты, и вот это будет действительно большой трагедией для американской экономики, потому что ей крайне трудно будет финансировать свой внешний долг. Праз 34% мыты Трампа Кітай страціў на фондавым рынку адразу 10%. Кітайскі цэнтрабанк быў вымушаны уліць у рынок амаль 13 мільярдаў доларах у юанях. Між тым, амерыканскі прэзідэнт пагражае ўвесці дадатковыя мыты на кітайскія тавары, калі Пекін не адмовіцца ад люстэркавых захадаў. Складана і на японскім фондавым рынку, там падзенне адразу на 14%. Японія была найбуйнейшым у свеце інвестарам і найбуйнейшым стваральнікам працоўных месцаў у Злучаных Штатах. Яна не эксплуатавала і не зрабіла нічога несправядлівага. Мы думаем, гэтая сітуацыя нацыянальны крызіс. Я хачу наведаць ЗША як мага хутчэй, калі гэта неабходна. У сваю чаргу 23 кампаніі асноўнага індэксу парыжскай біржы увогуле не здолелі правесці гандляванні. Індэкс франкфуртскай біржы абваліўся адразу на 10%. Вулкан Канляон ізноў прачнуўся на Філіпінах. Падчас вывяржэння ён выкінуў слуп попелу на вышыню каля 4000 метраў. Узрастае рызыка ўзнікнення лававых плыняў. Мясцовых жыхароў з ваколіцаў вывезлі яшчэ ў канцы мінулага году падчас папярэдняга вывяржэння. Гэта сотні сем'яў, частка перасялілася да сваякоў, іншыя дасюль у эвакуяцыйных цэнтрах. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Вымерлі 10 тысячаў гадоў таму, а цяпер вярнуліся да жыцця. Амерыканскі стартап Colossal Biosciences паведаміў пра першае ўмоўнае ўваскрашэнне няіснага больш за 10 тысяч гадоў воўка жахлівага. Даследуючы старажытны біяматэрыял, навукоўцы расшыфравалі геном віду і перапісалі пад яго ДНК шэрага ваўка. Затым дапамогаю сабакі на свет з'явілася 3 дзіцянятаў – Ромул, Рэм і Кхалісі. Стартап працуе таксама над вяртаннем шарсцістага маманту і тасманійскага тыгра. Без каментара.
Гэта ўся інфармацыя ў аб'ектыве на сёння. Больш навінаў шукайце ў нашым тэлеграме. Дзеля гэтага дастаткова навесці смартфон на QR-код, які вы бачыце на экране, і перайсці па спасылцы. Толькі не забывайцеся пра захады бяспекі. А ўжо зараз Белсат онлайн і студыя Белсат, дзе да мяне далучыцца Віталь Бабін. Юлія, вітаю гаспадарства. Добрый вечер. І яшчэ не ведаеце, на каго варта перавучыцца, каб быць запатрабаваным на рынку працы ў Беларусі ў бліжэйшыя гады. Адказы ўжо неўзабаве ў студыі Белсат, так што не пераключайцеся. Ну а цяпер прапаную агляд самых цікавых публікацыяў з нашай інтэрнэт-старонкі. Запрашаю. Падзенне фондавых рынкаў і цэнаў на нафту, а значыць і на паліва. Ўсё гэта наступствы развязанай Дональдам Трампам гандлёвай вайны. Між тым, у Беларусі паліва працягвае даражэць. Чаму, разбіраўся наш калега з інтэрнэт-старонкі Белсату Сцяпан Кубік. Ён даводзіць, што ў рынкавых эканоміках існуе наўпроставая залежнасць паміж коштам нафты і паліва, аднак не ў Беларусі. З 2022 года за расійскую сыравіну для беларускіх нафтаперапрацоўчых заводаў краіна плаціць расійскімі рублямі. Аднак, колькі нафта для нас каштуе і ад чаго залежыць гэтая цана, невядома. Пра гэта Менск з Масквою дамаўляюцца за зачыненымі дзвярыма. Акадэмічны дырэктар даследчага цэнтру Бэрок Леў Львоўскі адзначае, што тарыфная вайна Трампа не закране Беларусь і Расею наўпрост, бо абедзве краіны вельмі мала гандлююць з ЗША. Але эканаміст прызнае, што ўскосна на нас гэтая бойка паўплывае праз іншыя рынкі свету. Тут усё будзе залежаць ад таго, як будуць развівацца гандлёвыя войны. Калі ўсё пойдзе паводле самага крутога і непрыемнага сцэнару, гэта насамрэч можа падштурхнуць да сусветнай рэцэсіі. Базава будзем чакаць, што невялікай рэцэсіі. Тым не менш, рэцэсія для нас найперш азначае, што цэны на нафту знізяцца. Беларусь і Расія залежаць ад цаны на нафту. Да таго ж развязаная Трампам гандлёвая вайна можа выклікаць падзенне продажаў беларускага калію, а таксама запаволенне росту Кітаю, пра што Пекін можа купляць меней беларускіх тавараў. Што такое спецвядзенне і як менавіта яно працуе ў Беларусі? Гэтае пытанне зацікавіла нашых калегаў з інтэрнэт-старонкі Белсату. Вынікі іхнага даследавання чытайце ў артыкуле на belsat.eu. Спецыяльнае вядзенне дазваляе заканчваць расследаванне і накіроўваць у суд справы, калі абвінавачаны не ў Беларусі і вяртацца не збіраецца. Адкрыць спецвядзення можна толькі для некаторых катэгорыяў злачынстваў, тэрарызму, ваенных злачынстваў, злачынстваў супраць дзяржавы і некаторых іншых. Пры гэтым пастановаю генеральнага пракурора, старшыні следчага камітэту ці КДБ спецвядзення можа выкарыстоўвацца і ў іншых выпадках, а накіроўваць запыт на экстрадыцыю ўвогуле не абавязкова. Усе справы ў парадку спецыяльнага вядзення разглядаюць на закрытым судовым паседжанні і папярэднічае ім поўная адсутнасць інфармацыі. Каб атрымаць інфармацыю пра справу, абвінавачаным прапаноўваюць прыехаць асабіста ў Беларусь. Спецвядзенне робіць вельмі простым і хуткім палітычны пераслед і пакаранне апанентаў улады, якія з'ехалі з краіны. Колькасць такіх справаў расце. За ўвесь 2023 год спецыяльнае вядзенне распачалі супраць 18 асобаў. За 2024 супраць 144, а за 20 дзён сёлетняга студзеня гэта закранула 21 асобу. І практычна ўсе справы адкрытыя ў працэсе спецвядзення палітычна матываваныя. Свет без імперыяў магчымы, даводзіць дэпутат Верхоўнай Рады Украіны, былы кіраўнік Украінскага інстытуту нацыянальнай памяці, гісторык Владзімір Вятровіч. Цалкам размову з ім чытайце на сайце belsat.eu. Вось некаторыя вытрымкі. Владзімір Вятровіч называе імперыялізм найвялікшай пагрозай існаванню не толькі ўкраіны, але і Беларусь. Ён даводзіць, што наша краіна і наш народ па-ранейшаму паняволенай Расеяй, нягледзячы на фармальную незалежнасць. У Беларусі, на жаль,
перыяд нацыянальнага адраджэння быў вельмі кароткі. А яшчэ карацейшы быў перыяд, калі дзяржава разумела важнасць падтрымання нацыянальнай культуры. Таму культурна Беларусь хутка адкацілася назад. Спачатку да рэабілітацыі ўсяго савецкага, а потым да рэанімацыі і рэстаўрацыі ўсяго савецкага. Выйсце з залежнасці, ўмацаванне ўласна беларускай ідэнтычнасці. Сярод крокаў на гэтым шляху Владзімір Вятровіч называе ўмацаванне пазіцыяў беларускай мовы. Знос помнікаў Леніну ды іншым расійскім правадарам, абмежаванне ў Беларусі дзейнасці расійскай праваслаўнай царквы. Ламаць, узрываць і закапваць. Толькі сёлета ў Беларусі плануюць знесці пустыя дамы агульную плошчаю з 2 туравы. Улады запэўніваюць, гэта запланаваная частка года добраўпарадкавання. Пра знікненне вёсак на Беларусі падрабязна чытайце на нашай старонцы ў інтэрнэце. Паводле Дзяржаўнага камітэту маёмасці ў Беларусі цяпер каля 25 тысячаў апусцелых хатаў і штогод з'яўляюцца новыя. Частку паспяваюць прадаць, часта за сімвалічную адную базавую велічыню. Цяпер гэта 42 рублі. Але бальшыня так і не знаходзіць гаспадара. У выніку старыя дамы зносяцца, узрываюцца, закапваюцца, а вызваленую зямлю перадаюць пад сельскагаспадарчыя патрэбы. З кожным знесеным домам у дзяржавы робіцца болей зямлі, але менш людзей. Усё часцей гэта не вёска, а сельскагаспадарчая зона без жывой душы. Там ёсць трактары, але няма жыхароў. Ёсць рапс і кукуруза, але няма крамы. Напэўна, тут галоўнае пытанне не ў тым, ці ёсць эфект ад зносу дамоў, а ў тым, ці ёсць сэнс у працэсе, які даслоўна ёсць паліроўкаю зруйнаванага жыцця, пустэчы, што засталася замест дамоў. Сёння зносяць вёску, заўтра аддаюць яе зямлю калгасу, паслязаўтра гавораць на тэлебачанні, што пасяўная прайшла паспяхова. А праз год у тым жа раёне узарвуць школу, бо ў ёй няма каму вучыцца. Ці варта здзіўляцца, што ахвочых купіць хату нават за базавую велічыню ў вёсцы больш не засталося. Зазначае былая намесніца кіраўніцы адной з гаспадарак, а цяпер пенсіянерка спадарыня Вера. Колькі беларусы плацяць за канцэрты, якія арганізуе невестка Лукашэнкі Ганна Сялук? Якія прадпрыемствы маюць праблемы з выплатай заробкаў, ды хто будзе наступны? Пра гэта ды не толькі ў студыі Белсад, куды сардэчна запрашаю шаноўнае спадарства. І пачынаем. Патрыятычны пафас, асабістыя ініцыятывы і бюджэтныя грошы. У беларускай сталіцы распачалася маштабная серыя канцэртаў рэквіемаў пад назваю «Кожны трэці», прысвечаных 80-годдзю перамогі ў Вялікай айчыннай вайне. Аднак за пышным сцэнічным фасадам хаваецца цэлы механізм арганізаваных перавозаў, дзяржаўных грошай і асабістых ініцыятываў сям'і Лукашэнкі, паведамляе выданне «Зеркала». Генеральным прадзюсарам патрыятычнай серыі выступіла Ганна Лукашенка, нявестка самаабвешчанага кіраўніка краіны. Пад творчым псеўданімам Ганна Сялук яна аўтарка сцэнара і нават некаторых песень, што гучаць са сцэны. Канцэрты ў тым ліку арганізуе фірма «Музычная медыякампанія», звязаная з Ганнаю. Долі, паводле дакументаў, часткова належаць Дзяржаўнаму палацу рэспублікі і кампаніі з гучнымі ініцыяламі АНСЛ, што цалкам супадаюць з імем Анны Сергеевны Лукашэнкі. Канцэрты ладзяцца за бюджэтныя сродкі. За адзін толькі вечар, напрыклад, 9 красавіка, палац рэспублікі атрымае скарбу амаль 200 тысячаў рублёў. Каля паловы гэтай сумы пойдзе на арганізацыю імпрэзы, астатняе на тэхнічнае абслугоўванне і абсталяванне. Усяго ж запланаваныя 7 канцэртаў. Для забеспячэння поўных залаў гледачоў звозяць з усёй краіны. На Берасцейшчыне на аўтобусы для дэлегацыяў з Пінску і Баранавічаў з бюджэту ўжо выдаткавалі 9 тысячаў рублёў. Таксама за бюджэт набываюцца квіткі. Толькі на першы канцэрт іх замовілі 1300 штук. У якасці арганізатараў дзяржаўнай структуры, сілавыя ведамствы і мясцовыя выканкамы. І ўсё гэта пад дахам кіраўніцтва справамі Лукашэнкі. У выніку дзяржаўны бюджэт шчодра аплочвае праект сямейнай вытворчасці.
Абмяркуем гэтую тэму ўжо цяпер з нашым госцем. Павел Свердлоў, галоўны рэдактар Еўрараду, у нашай студыі. Павел, вітаю. Прывітанне. Ніхто не сумняваўся, думаю, што манаполію на гэтыя маштабныя імпрэзкі мае сям'я Лукашэнкі, але хіба што марафону адзінства было недастаткова і вырашылі працягнуць. Справа тым, што ідэалогіі ў беларускай дзяржавы як не было, так і няма. Замест яе ідуць такія даволі штучныя, на маю думку, мерапрыемствы, потому што марафон адзінства і далей, мне здаецца, пустата проста нейкая. То бок галоўнае гэта адзінства, а што там за ім, перад ім, што ўнутры, гэта абсалютна не важна. Ну, я паспрачаўся наконт таго, што гэта абсалютна лагічна, што грошы за гэты патрыятызм атрымлівае сям'я Лукашэнкі. Ну, нармальнай дзяржаве, ну, канешне, нічога такое не было б, у прынцыпе, да, не было б такой сацыяльнай замовы, але калі б і была, да, то гэта быў бы тэндар, была бы нейкая барацьба, выйграў бы нейкі самы выгадны для дзяржавы, для людзей варыянт. Ну, а тут я думаю, што все было па-іншаму. Ну, Васіля, калі адысці ад пытання грошай, падавалася, што кепскага? Імпрэза, якая, канцэрты, якія прысвечаныя памяці ахвяраў Другой сусветнай вайны, але чаму ўсё ж такі мы не можам казаць пра гэтую падзею пазітыўна? Тут такі вельмі тонкі лёд. Канешне ж, была Другая сусветная вайна, канешне ж, былі ахвяры, і вся гэтая гісторыя, ну, яна праўдзівая, да? Кожны там чацвёрты ці кожны трэці, як лічыцца апошнім часам, беларус тады загінуў. Дрэнна тое, як беларускія ўлады гэтую гісторыю ставяць сабе на службу у абсалютна ўжо меркантыльных і незвязаных, уласна кажучы, з гэтай гісторыяй, з гэтай вайной, з тым, што думалі пра гэтую вайну людзі 80-70 гадоў таму, да? То бок ужо з абсалютна ўласнымі наратывамі, удзельнічаючы ўжо ў новай вайне, якая абсалютна па суседству з Беларусю адбываецца, яны распавядаюць нам нешта пра не вайне і вось гэты ўвесь пафас. Пра гістарычную памяць, якую самыя пішуць у гэты час для праўладнай кампазітаркі, да прыкладу, Ганны Благавай, стваральнікі праекту «Кожны трэці». Гэта, ну, сапраўдныя героі нашага часу, а ва ўсіх бедах, як заўжды, вінаваты Захад. Давайте паслухаем і вернемся да абмеркавання. Когда Запад пытается перекроить историю, написать ее заново, по-своему, под свой формат, мы, белорусы, в первую очередь, мы стремимся отстоять историческую правду. Ну, па сутнасці, гістарычная праўда ёсць, а гэта ўсё Захад і Літва вырашае пісаць сваю гісторыю, ці ў гэтым ідэалагічным складніку, ну, перш за ўсё ідэя гэтых канцэртаў? Ну, увогуле, патрыятызм нельга будаваць на ненавісці да суседніх краінаў. Вось вучыць людзей, што, ну, была вайна, навокал ворагі, да, і на гэтым будаваць нейкую нацыянальную ідэю, гэта проста немагчыма, гэта неправільна. Будаваць яе трэба на тым, што ўяўляе сябе твая дзяржава. Але, ну, вось з чаго мы пачыналі? Любіць беларускую дзяржаву ў тым выглядзе, у якім, да якога яе давялі сёння лукашысты, ну, без грошай гэта неяк немагчыма, да? І там, відаць, гэта ўсвядомілі і вбухалі такія гэтыя вялікія грошы, аддалі іх сваім, вось, але, ну, арганізуюць гэтую вось любоў, гэты патрыятызм атрымліваецца нейкім штучным метадам за грошы. Што з гэта атрымаецца? Ну, мне здаецца, што, канешне, ёсць людзі, якія прасякнуцца, пяройдуць на той цёмны бок, ну, па штучным, але жаданні, якое вось праз гэтыя механізмы, якімі працуе прапаганда, яны будуць успрымаць гэтае жаданне як ужо сваё ўласнае. Але мне здаецца, што большасці, ну, абсалютна відавочныя. Мы памятаем, напрыклад, як гэтыя флэшмобы ўспрымаліся людзьмі. Да, яны ўдзельнічалі ў гэтых флэшмобах, таму што не ўдзел адразу цябе падазрэнні нейкія, што ты нелаяльны. Да, чорныя спісы нелаяльных, і ўсе, ў прынцыпе, разумеюць, чым гэта скончыцца. Але удзельнічалі праз хі-хі-ха-ха, ну ладно, хорошо, мы пастаім, ну ладно, мы там скажем нешта на камеру, да, далей адчапіцеся ад нас і ўсё. Што застаецца? Які патрыятызм? Ну, ноль, просто ніякага патрыятызму. Тому што так патрыятызм не выхоўваецца. Найперш мусіць дзяржава зрабіцца такой, каб яе можна было любіць шчыра,
і без грашовых уліванняў у піар, да? Ну, а далей все будзе само сабой. А то, што вось людзей возяць цэлымі аўтобусамі, гэта таксама спроба паказаць вось гэтую масавасць і агульнае падзяленне гэтых каштоўнасцяў, бо так, напэўна, не назбіраюць поўныя залы? Ну, да, я думаю, так. Не было б неабходнасці вазіць людзей аўтобусамі, калі б яны самі набывалі квіткі і самі ішлі на гэтыя мерапрыемствы. Гэта значыць, што нават за грошы, нават разумеючы, што цяперашнім уладам гэтыя канцэрты патрэбныя, каб нешта паказаць, да, каб паказаць масавасць, каб паказаць увогуле, што ёсць гэты электарат, які прагаласаваў за Лукашэнку, да? Яны звозяць аўтобусамі, то бок нават з гэтымі ўсімі ўліваннямі, за гэта ўсе грошы, яны не могуць здаць людзям нешта, што яны б ўсё ж такі без агіды, да, без адтаргнення спажывалі. Хаця грошы, я ўпэўнены, вліваюцца немалыя. Маглі б ўсё ж такі нешта ўжо саарудзіць, некага Меладзе там айчыннага выгадаваць, да? І ёсць такі Меладзе, толькі ён на Меладзе не зусім падобны. Так. Хацела яшчэ вось на што звярнуць увагу інтэрв'ю, дарэчы, якое цяпер можна бачыць вось за спінаю у нашага госця. Анна Лукашенко яе запыталі, ці атрымалася ў тых людзей, якія ўжо пабачылі канцэрт, змяніць светапогляд на вайну. І вось у мяне паўстала пытанне, навошта змяняць светапогляд на вайну, якая 80 гадоў таму скончылася, ці гэта таксама спроба ідэалагічна прывязаць тыя падзеі да сучасных, якія дзяржаўная прапаганда выстаўляе як зноў жа такі у кантэксце генацыду беларускага народу, вось гэтых всіх штук, якія цяпер транслююцца прапагандай. А гаворка ішла пра погляд на Вялікую Айчынную, на Другую сусветную вайну, ці пра вайну ўвогуле? Змяніць погляд на вайну як з'яву? Змяніць на погляд на вайну, я думаю, Другую сусветную. Ну, гэта дзіўна, гэта мне здаецца, што яны такім чынам прагаварыліся сапраўды пра тое, што мэта іх гэта навязаць нейкі свой новы погляд на вайну, бо з якога сапраўды погляду на вайну трэба змяняць погляд беларусаў на яе. У школах нам што, нешта не тое пра вайну? Ну, ў школах казалі, што кожны чацвёрты загінуў, а потым ужо, калі пачаліся крымінальныя справы за генацыд беларускага народу, то ўжо з улікам вось гэтых лічбаў, якія генеральная прокуратура даводзіць да арганізатараў гэтага канцэрта, яны ўжо гэтую іншую інфармацыю падаюць, цяпер ужо кожны трэці, оказывается, загінуў, пацярпеў, памёр. Абсалютна бясспрэчна, што вайна была вялікай трагедыяй для беларускага народа і што загінула безліч людзей проста, да? Але, паўтаруся, тое, што лепіцца з гэтага цяпер, і нават там нейкі прысутнічае пазітыў, да? Нейкія выходзяць музыкі, там нейкія танцы адбываюцца вакол гэтага ўсяго. Гэта зусім не пра тое, да? Гэта спроба, па-першае, пабудаваць сучасную ідэалогію на тле 80-гадовай даўніны, на глебе 80-гадовай даўніны, што немагчыма, а цяпер што? Калі ў нас з усіх дасягненняў дзяржавы толькі перамога ў Вялікай Айчыннай вайне 80 гадоў таму, то чым ганарыцца беларускаму народу? Ну, а па-другое, тое, як гэта робіцца у суседніх краінах, якія прадстаўляюцца гэтым рэжымам ворагамі, нашмат больш эфектныя і нашмат больш кранальныя спосабы, уласна кажучы, адзначыць тыя падзеі, адзначыць герояў таго часу, і ўвогуле згадваць пра гэтую вайну. Ну, а ў нас гэта нейкія канцэрты. Ну, няхай сабе рэквіем у назве, канешне. Якой рэакцыі, уласна, чакае нявестка Лукашэнкі на гэтыя канцэрты? Давайте, спадарства, паслухаем урывак за гэтага інтэрв'ю дзяржаўнаму тэлебачанню і вернемся. Безусловно, мы с волнением ждем этого 7-дневного показа, потому что приедет вся страна, и, конечно, мы волнуемся, как это будет воспринято, как понравится, не понравится. Многие проделают путь в сотни километров, для того, чтобы увидеть и выставки, и увидеть этот проект. И, конечно, очень хочется, чтобы каждый выходящий из зала сказал, что он приехал не зря.
Я, дарэчы, паслухаў, ну і звыкла людзі там кажуць, што яны нешта пераасэнсавалі, нешта іх там да слязоў нават кранула, але ўсё гэта выглядае як быццам бы такія завучаныя фразы. Ці сапраўды людзям вось патрэбная гэтая імпрэзка і памяць у такім выглядзе? Ну, пераасэнсавалі і да слязоў кранула. Гэта нейкія эмоцыі на ўзроўні не асабістым. Гэта эмоцыі на ўзроўні, ну, вось я там сядзеў з іншымі людзьмі ў зале, слухаў музыку, бачу, все плачуць, да, артысты там плачуць, і я заплакаў. Значыцца, а вайна, каб людзі сапраўды разумелі, што гэта такое ёсць, яна мусіць быць асабістай справай для кожнага чалавека. У прынцыпе, беларускія ўлады, яны часам, ну, робяць нармальныя рэчы. Тыя рэчы, якія лагічныя і ад якіх яны не бачаць пагрозы, да, гэта, ну, гісторыі ветэранаў, там, да, нейкія іх расповеды, там, папулярызацыя іх і гэтак далей. Вось, ну, але канцэрты, ну, я гэта абсалютна не разумею, не падтрымліваю. Я разумею, што трэба патраціць грошы. Да, вот, з'явілася дзелянка, да, ці яны вось прыдумалі яе для сябе, да? Вось гэта вось патрыятызм, яго выхавання праз канцэртную дзейнасць. Стварылі кампанію са сваіх людзей, і цяпер гэта дзяржзаказ, ну, на якім зарабляюцца грошы. Іншага сэнсу, іншага эфекту. Так што я думаю, што правільна Ганна хвалюецца. Складана сказаць, як людзі гэта ўсё ўспрымаюць. Дарэчы, самую Ганну Весялюк Літва ў сваю чаргу спрабавала ўнесці ў санкцыйныя спісы еўразвязу, аднак Славаччына, як высветлілі журналісты з бюро медыа, заблакавалі такую магчымасць. Але б штосьці гэта вырашыла. Яна перастала ладзіць імпрэсы і пісаць патрыятычныя песні, калі патрапіла ў такія спісы. Ну, увогуле адчувальна, што лукашэнкаўцаў гэтыя санкцыі турбуюць. Да, улічваючы асабліва тую колькасць справаў, тую колькасць ціску прапагандысцкага на людзей, якія за гэтымі санкцыямі стаяць. Так што я думаю, што, ну, ёй бы было па мінімуму непрыемна, і гэта ўжо тое-сёе. Не з'ездзіла б яна куды-небудзь у заходнім накірунку. Ну, канешне, ёсць бясконцая Расія, каб там... Дубай і гэтак далей. Ад Славакіі я, калі шчыра, таксама не чакаў асабліва нічога іншага. Што праўда, мне хацелася паслухаць аргументы, з якімі гэта было зроблена. Маўляў, што, ну, гэта ж культура, яна ж не ўдзельнічае ў рэпрэсіях, да? То бок, у той час, калі мы ўсе кажам пра гібридную вайну, пра тое, што якраз такі культурнымі сродкамі, да, там, праз песні пра сігмабояў, да, і гэтак далей, Расія робіць утаргненне ў мазгі еўрапейцаў, да? Прасоўваць свае наратывы? Да, з іншага боку, вось Славакія супраць таго, каб уводзіць санкцыі супраць аднаго з рухавікоў, ну, прынамсі, у асобна ўзятай Беларусі. Я это таксама не разумею. Ну што ж, ёсць такая пазіцыя. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Павел Свердлоў, спадарства, галоўны рэдактар Еўрапейскага раду для Беларусі, быў у нашай студыі. Да пабачэння. Міністэрства працы апублікавала актуальныя звесткі пра сітуацыю на рынку працы. У агульнанацыянальным банку вакансіяў амаль 196,5 тысяч прапановаў. Пры гэтым працадаўцы ўсё часцей гатовыя браць працаўнікоў рабочых прафесіяў. У топе запатрабаваных кіроўцы цяжкавікоў, станочнікі і наладчыкі, машыністы сельгазтэхнікі, медычныя работнікі, а таксама мантажнікі і слесары. Бальшыня прапановаў паступае з апрацоўчай прамысловасці. Асаблівы попыт на спецыялістаў у машынабудаванні, электроніцы і будаўніцтве. Рабочыя спецыяльнасці фармуюць 2/3 ад усіх вакансіяў. Вялікая патрэба і ў медработніках ды інжынерах. А вось офісным працаўнікам, эканамістам, юрыстам, адміністратарам працаўладкавацца складаней. Канкурэнцыя тут высокая і вакансіяў менш. Менск застаецца на першым месцы паводле колькасці вакансіяў. На яго прыпадае больш за 25% усіх прапановаў. Найчасцей тут шукаюць спецыялістаў у IT-сферы, работнікаў гандлю і медыкаў. Таксама высокі попыт на кадры назіраецца на Меншчыне і Берасцейшчыне, дзе асноўныя патрэбы ў прамысловых прадпрыемствах і лагістычных кампаніях. Абмяркуем гэтую тэму з нашым наступным госцем. Гэта Александр Кнырович, бізнесовец, вядоўца праграмы «Атмасфера» на Белсате. Спадар Александр, вітаем вас. Вітаем. Добрый вечер, уважаемые глядачи Белсата.
Міністэрства працы справаздачыцца, што сёння ў Беларусі не стае перш за ўсё працоўных спецыяльнасцяў, так званых сініх каўнерчыкаў. Так? Спадар Александр, чаму менавіта іх? Куды яны падзеліся? Куды яны зніклі? Ну, гэта трохі скажоны такі погляд. Справа ў тым, што сёння ў Беларусі не хапае ўсіх. І калі вы паглядзіце, напрыклад, на справаздачнасць недахопа кадраў у сельскай гаспадарцы, то высветліцца, што 12% не сініх каўнерчыкаў, ну, калі можна так казаць пра сельскую гаспадарку, а менавіта кіраўнікоў калгасаў, ці галоўных ветэрынарных врачэй, ці за галоўных аграномаў не хапае. Але падрабязнасць тым, што вось гэтую масу сініх каўнерчыкаў больш відаць у статыстыцы. Ну і другі момант у тым, што калі мы разумеем, што знайсці патрабаванні да токара ці слесара невысокія ў параўнанні з кіраўніком прадпрыемства. І калі мы кажам, што не хапае 10 кіраўніка, то нягледзячы на тое, што падаецца, што іх не хапае менш, але знайсці яго значна цяжэй. Таму гэта трохі скажоны погляд. Што ж казаць датычыцца цалкам сістэмнай праблемы, то сёння ў Беларусі, канешне, галоўная праблема – гэта недахоп працоўных рук ва ўсіх галінах, куды яны дзеліся. У першую чаргу яны з'ехалі, і мы павінны казаць не толькі аб тым, што з'ехалі людзі ў найбольш працаздольным узросце ў краіны Захада, у Польшу ці ў Літву ці ў іншыя краіны. Не, вялікая колькасць людзей, якую мы не можам дакладна ацаніць у лічбах, з'ехала таксама і ў Расію. І калі з'ехала некалькі адсоткаў ад працаздольнага колькасці насельніцтва Беларусі, то гэта будзе значна ўплываць цалкам на эканоміку, і сёння мы бачым наступства гэтага ўплыву. З папярэдніх статыстык памятаем, што выязджалі пераважна эліта, людзі з вышэйшай адукацыяй, а можа быць прычына яшчэ таго, што не стае сініх каўнерыкаў у тым, што на прадпрыемствах, на заводах цяпер прастоі, не выплачваюцца заробкі. Такая статыстыка, такая інфармацыя таксама апошнімі днямі трапляла ў медыі. Я не пратрымаю думку, што з'язджалі ў першую чаргу вось гэтай часткі насельніцтва. Напэўна, структура будзе іншая, чым цалкам у эканоміцы, але калі мы кажам, што зараз у Польшы працуюць больш за 30 тысяч беларускіх так званых дальнабойшчыкаў, то гэтыя людзі з'ехалі з Беларусі. Яны цяпер плацяць падаткі ў Польшы, а не у Беларусі. Наконт жа прастою, гэта новая праблема. Ведаеце, мы бачым, як у 22-м, з пачатку вайны, 22-й, 23-й і нават 24-й год беларуская прамысловасць была загружана шмат якімі заказамі з Расіі, і, на жаль, у вялікай часткі гэта былі заказы датычныя ваеннай прадукцыі. І тое, што пачалі спыняцца прадпрыемства, гэта пачалося толькі апошнія некалькі месяцаў. Мы бачым, што ў Расіі пачаліся вялікія праблемы, там скончыўся рост ВУПу, ён каля нуля. Сёння рост ВУПу ў Расіі, і вялікія праблемы ў прамысловасці ў Расіі ў першую чаргу з разлікамі за прадукцыю. Гэта кранае і Беларусі у тым лікам. Таму гэта новая праблема, і пакуль яна не адлюстроўваецца у статыстыкі недахопу працоўных рук. І разам з тым, калі адныя бяруць крэдыты пра прадпрыемствы, каб заплаціць заробкі працаўнікам, іншыя банкрутуюць, як берасцейскае піва. Ці ўсё так кепска з айчыннымі прадпрыемствамі? Мы запыталіся экспертку эканамічных даследаванняў БЭРОК Настасію Лузгіну. Давайте послухаем и вернемся на нашей размовы. Тоже такой показатель проблем возможных в промышленности – это рост запасов готовой продукции на складах предприятий. На 1 марта он составил 75,7% от месячного производства. Год назад это было 69,8%. То есть это может говорить о том, что, например, компаниям сложнее продавать свою продукцию. Что касается зарплаты, да, зарплаты, безусловно, за год, если мы берем даже февраль этого года к февралю прошлого года, они увеличились, и по ряду отраслей увеличились значительно в реальном выражении. Но если мы берем, например, февраль к январю, то есть за месяц, как изменились зарплаты в реальном выражении с учетом инфляции, ну и тем более там к декабрю, то они по ряду отраслей они снизились. То есть это говорит, что вот это вот замедление уже и по зарплатам корректировка пошла.
Ну, вось, да прыкладу, БМЗ на 4 дні затрымалі заробкі сваім працаўнікам. Гомсельмаш шукае крэдыт, банкрутуюць іншыя прадпрыемствы. Напрыклад, таксама iPower, завод берасцейскі акумулятарны, плануе сысці ў часовы прастой да 12 траўня і скараціць склад штатных супрацоўнікаў. Спадар Александра, хто наступны? Каго можа яшчэ закрануць такія праблемы? Ну, ведаеце, все ж таки, калі мы кажам пра кейсы Гомсельмаш, БМЗ ці берасцейскага піва, мы павінны казаць пра ўсё ж таки 3 розных гісторыі. БМЗ скараціў прадукаванне прадукцыі тады, калі пачаліся санкцыі. Мы ведаем, што ён працаваў на заходні рынок, ну, у вялікай долі і не меў праблемы з разлікамі. І калі пачалася вайна, калі Беларусь пачала ўдзельнічаць у вайне, то БМЗ перанаправіў сваю прадукцыю, продажы на расійскі рынок, і зараз яго праблема менавіта з тым, аб чым я ўжо казаў. Гэта праблемы, якія пачаліся ў прамысловасці Расіі. Калі мы кажам пра Гомсельмаш, то гэта прадпрыемства, якое дзесяцігоддзямі забірае з кішэняў простых беларусаў грошы. Я нагадаю, што тады, калі была справаздачнасць гэтага прадпрыемства была адчыненая, то ў 2020 годзе страты прадпрыемства былі $150 мільёнаў. За гэта заплацілі беларусы, і таму сённяшнія праблемы з разлікамі у Гомсельмаша, з разлікамі па заробках, гэта не нешта не навіна, гэта стандарт практыкі беларускіх прамысловых прадпрыемстваў пры Лукашэнкі. Нема нічога новага ў гэтым. Што ж датычыцца берасцейскага піва, то гэта, канешне, арыгінальная гісторыя. Яна сапраўды збанкрутавала як дзяржаўнае прадпрыемства больш за 10 гадоў таму, але потым туды прыйшоў прыватны інвестар, які чамусьці вырашыў укладацца ў той рынок, які даўно не расце, дзе вялікія буйныя канкурэнты, моцныя накшталт уліцкага піва, ці альвары, ці крыніцы, і гэта цалкам такая камерцыйная памылка. Таму гэта 3 розныя гісторыі. Калі ж мы кажам пра тое, хто наступны, то, канешне, мы павінны глядзець на тыя прадпрыемствы, на нашы цяжкія, вялікія прадпрыемствы дзяржаўныя, якія паставілі ўсё на расійскі рынок. Ну так, я не ведаю, у чым была такая перспектыва, у чым был такі разлік, і які зараз будзе скарачацца. На расійскім рынке буйныя праблемы. Мы ведаем, што зараз цана на нафту ўжо на расійскую нафту на ўзроўні $57 за барэль. А мы ведаем, што бюджэт Расіі сыходзіцца, збалансаваны пры $70 за барэль, то бок ужо амаль 20% недахоп. І далей будуць буйныя праблемы, прабачце, у буйных беларускіх прадпрыемстваў, працуючых на расійскі рынок і ў першую чаргу на ваенныя заказы, датычныя да ваеннай прамысловасці. Ну, вось, уласна, у працяг таго, што вы сказалі пра замовы на патрэбы Расіі ў вайне ва ўкраіне, чаму да 2023 года гэтыя прадпрыемствы паказвалі рост і паспяхова цягнулі эканоміку, якія рабілі замовы уласна дзеля гэтых мэтаў? Што магло пайсці не так? Ці, уласна, на рынак Расіі прыйшлі іншыя кампаніі? Можа быць, я ўдакладню яшчэ, маю на ўвазе і прадпрыемствы беларускія, якія занялі расійскі рынок пасля сыходу замежных кампаніяў там у сувязі з санкцыямі. Ну, калі мы не кранаемся тых прадпрыемстваў, у якіх ёсць манаполія, то бок мы разумеем, што сёння інтэграл знаходзіцца ў найлепшым стане за ўсе гады свайго незалежнага існавання. Таму што ён робіць вельмі простыя, вельмі дрэнныя гэтыя мікрасхемы, але яны ідуць да расійскага зброі, і таму няма канкурэнтаў да яго. Калі мы кажам пра які-небудзь рынок, дзе ёсць камерцыйныя умовы, напрыклад, на той самы рынок цяжкавікоў, то мы бачым, што калі сышлі вялікія брэнды кшталту Скані, Мерседеса, Вольва, то было такое разуменне, што зараз МАЗ і рване, што ў МАЗа будзе бесконцая колькасць заказаў. Але на гэты рынок прыйшлі ў першую чаргу кітайскія брэнды. Зараз кітайскія брэнды займаюць болей за палову рынка расійскага цяжкавікоў. МАЗ знаходзіцца ў вельмі дрэнным стане, ён губляе свой рынок. І тое ж самае адбываецца на іншых рынках. Калі мы паглядзім, напрыклад, на рынок BLG, наконт якога мы пакуль не гаворым, але мы ўжо казалі б гэтаму перадачы «Атмасфера», то сёння продажы BLG ў параўнанні з мінулым годам, сярэднімі месячнымі продажамі упалі ў Расіі на 40%. Тады, калі сам рынок упаў на 9%. І вось гэты механізм працуе на ўсіх рынках, дзе
азіяцкія, у першую чаргу, азіяцкая вытворчасць значна больш канкурэнтназдольная, чым беларуская. То бок сышлі захадныя бренды, якія былі больш якасныя, але у якіх была вялікая цана на іх прадукцыю, і прыйшлі азіяты, якія канкуруюць з беларускай прадукцыяй і канкуруюць паспяхова. Спадар Александр, дзякуй вялікі вам за размову. Александр Кнурович, бізнесоўца і аўтар праграмы «Атмасфера» на Белсаце быў з намі на відэасувязі. Магутны выбух, слуп попелу, які падымаецца на 4 кіламетры ў неба, і патокі лавы, што спускаюцца з горных схілаў. Гэта не сцэна з фантастычнага фільму, а рэальнасць, якую зафіксавалі камеры на вулкане Канлаун. Сёння раніцай на Філіпінах адбылося вывяржэнне аднаго з самых актыўных вулканаў краіны. Драматычныя кадры запаволенай і цеплавізійнай здымкі, на якіх можна ў дэталях пабачыць прыродную стыхію, глядзіце без каментара. На гэтым завяршаем студыю Белсат. Падпісвайцеся на наш тэлеграм, калі гэта для вас бяспечна. QR-код на вашых экранах і маніторах. А ўжо цяпер прапануем спадарству агляд найбольш цікавых публікацыяў з нашых сацыяльных сетак. Белсат онлайн вашай увазе. Ён нарадзіўся далёк ад Беларусі ў заснежанай Сібіры, але стаў адным з галоўных сімвалаў беларускай музыкі. Владзімир Мулявін – легендарны фронтмен песняроў, які вывучыў беларускую мову. Ды не проста спяваў на ёй. Ён праз музыку паказваў усяму свету, якая наша мова глыбокая, меланхалічная і прыгожая. Мулявін – яскравы прыклад таго, як чалавек можа адкрыць для сябе чужую культуру і зрабіць яе сваёй, прынёсшы яе сэрца мільёны слухачоў. Поўнае выданне праграмы «Мовы нанова» са згадкай пра Мулявіна глядзіце на нашым YouTube-канале «Белсат Лайф». Ці ведаеце вы, як нялёгка давалася беларуская мова славутаму песняру Уладзіміру Мулявіну? Усе ведаюць, што Мулявін паходзіць з Расіі, з Екатеринбурга. У пачатку кар'еры музыка працаваў у Томскай філармоніі, але калі з'явілася сям'я, вырашыў перабрацца ў іншае месца. На вакзале ў Томску да яго прычапіліся хуліганы, пабачыўшы добры гадзіннік. Абараніў Мулявіна выпадковы мінак, акрабат Александр Ван Лі. Яны раззнаёміліся і разам паехалі ў Менск уладкоўвацца на працу ў філармонію. Ван Лі ўзялі, а Мулявіна адразу не. Толькі з другога разу. Для працы ў філармоніі патрэбна было абавязковае веданне беларускай мовы. Вучыць беларускай спевака ўзялася беларуская жонка Ван Лі. У свеце, дзе манікюр стала яшчэ адным спосабам самавыяўлення, беларускі мастак Алексей Вашкевіч зрабіў сапраўдную рэвалюцыю. Ягоны салон у Варшаве – гэта не проста месца, дзе упрыгожваюць пазногці, а сапраўдная творчая лабараторыя, у якой спалучаюцца мастацтва і крыху вар'яцтва. Пазногці з зубамі, грыбамі, жукамі і нават мухамі. Гэта не сцэна з фільму жахаў, а рэальныя замовы кліентаў, якія шукаюць нечага незвычайнага і дзівачнага. Відэа шукайце на нашым тэлеграм-канале, а сюжэт цалкам глядзіце ў праграме «Раніца з Белсатам». Просто сейчас, особенно молодое поколение людей, молодежи, хотят как-то подчеркнуть свой стиль, свою индивидуальность за счет вещей. То есть как-то тоже все хотят немного это как-то закастомить. То же самое касается волос, но и также ногтей просто. Поэтому это тоже какой-то инструмент для того, чтобы подчеркнуть свою индивидуальность, свой стиль, свою какую-то натуру.
бачаць, разумеюць, запамінаюць, і праграмаванне больш не патрэбнае. Свет тэхналогіяў пераступіў чарговую мяжу. Цяпер роботаў больш не трэба доўга і складана праграмаваць, яны вучацца самастойна, назіраючы за людзьмі, каліюючы іхныя дзеянні і аналізуючы ўласны досвед. Ад разумнага пыласоса да роботаў фабрычных работнікаў гэтыя машыны ўжо могуць самі адаптавацца, самі прымаць рашэнні і нават супрацоўнічаць з чалавекам. Глядзіце захапляльнае відэо ў тэлеграм-канале Белсату, а цалкам сюжэт шукайце ў праграме «Навіны з будучыні». Дапамогай гэтай тэхналогіі можна зэканоміць амаль 20% вытворчага часу, выпусціць больш аўтамабіляў, тавараў і значна скараціць страты на ўсёй вытворчай лініі. Неверагоднае відовішча на беразе возера. Маленькі, але спрытны сабака пароды Джек Рассел Тэр'ер пераўтварае звычайную рыбалку ў сапраўднае шоу. Не паспеў ягоны гаспадар закінуць вуду, як чатырохлапы памочнік ужо ў поўнай баявой гатоўнасці. Як толькі рыба падыходзіць бліжэй, сабака імкліва кідаецца ў ваду і хапае яе проста зубамі. Цікавае відэа шукаюць у тэлеграм-канале Белсату. На гэтым у нас усё. Дзякуем вам за сумесна праведзены час у студыі Белсат. Для вас працавалі Юлія Лабанова і Віталь Бабін. Да хуткай сустрэчы ў эфірах.